Сёння мы з вамі чытаем 116 сонет Уільяма Шекспіра. І наогул у англамоўным асяроддзі гэты сонет, гэты гімн каханню вядомы таксама, як вядомы марш Мэндельсона у нас. Гэта цудоўны верш пра каханне і вельмі вядомы. Паехалі яго чытаць. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове. Не будзем шкодзіць злуцы сэрца ўдвух. Любоўю звацца не павінна, калі яна мяняецца ад скруг або ў якую чорную гадзіну. Любоў маяк у часе навальніц. Яна як зорка з цёмнай хмары гляне і караблю з грымоты бліскавіц пакажа шлях надзейны ў акіяне. Любоў не мерыцца на тыдні, дні, яна бясконца, як жыццё на свеце, хоць можа час ружовыя агні згасіць на ёй, як на ружовым цвеце. Як хто б няпраўду слоў маіх давёў, дык не існуе, значыцца, любоў. Ну, як гэта напісаў Уільям Шекспір. Let me not to the marriage of true minds admit impediments. Love is not love, which alters when it alteration finds, or bends with the remover to remove. Oh no, it is an ever-fixed mark that looks on tempests and is never shaken. It is the star to every wandering bark, whose worth unknown, although his height be taken. Love's not time's fool, though rosy lips and cheeks within his bending sickle's compass come. Love alters not with his brief hours and weeks, but bears it out even to the edge of doom. If this be error, and upon me proved, I never read, nor no man ever loved.